Што наша закусь у пашане у знатакоў застольных страў, аб гэтым хораша ў Варшаве адзін наш сябра напісаў. Цытую сцісла па газеце: «Як журналіст і дыпламат я пабадзялася шмат па свеце і ўсякіх кухань знаю шмат. Але якую б вы закуску мне не даўмеліся назваць, за парася па-беларуску аддам любую без разваг». О, млечны дзюдзік на талерцы, цалком засмажаны ў духу. Ягоны вобраз будзе ў сэрцы, пакуль не стлею на труху. О, як ляжыць ён маляўніча на падагнутых капытках, задзёршы ўгору пекны лычык з пахучай траўкай у зубах. Як той анёлачак румяны, са скуркай крухкаю, ядкой і грэцкай кашаю напханы, не абы які, абы якой. У кашы яблынак мядовы ці ў прэлы пахкі баравік. Самлець нядоўга там, панове, калі к раскошы не прывык. Я на прыёмах, у застоллях, прызнацца вам, і састарэў, а для душы сваёй раздолля нідзе такога не сустрэў. Калі б я мог, то ў школах нашых, каб падхапіла Польша ўся, прадмет увёў бы, як засмажыць па-беларуску парася. Што ж, знаць прыемна і не лішняе, чым слаўны ў свеце родны край. Ды ты, зямляча, не за іншым, а за сабой паназірай. Вось гэ ў гасцях, і нават слоўца табе сказаць няма калі. Вяндліку з водарам ядлоўца мяцеш зараз па два скрылі, а побач зірк, як цуд, як казка, з каляндрай, з перцам, з часнаком, ляжыць вясковая каўбаска, таксама ўвітая дымком. Таму ж падсохла на гарышчы, дык толькі плеўка шапаціць. У мэнт кальцо з паўметра знішчыў, адно раз'ятрыў апетыт. Калі ж дапаў да вантрабянкі, цягаць стамілася рука. Глядзіш, а ўжо кіндзю крывяню на блюда выклалі з гаршка. О, гэны зверху і сысподу, наскрозь усмажаны каўбух, за чатырох змалоў, уходаў, хоць сам ты лічыш, што за двух. Паспеў адчуць, што ўжо не слабкая і ў паясніцы, а на стол тым часам едзе ў місе бабка і парай дыхае пад столь. З бакоў запечана ў меру, у бульбе скварачкі тырчаць. І так жа ўслед пайшла на змену, хоць замычы, каб не маўчаць. «Усё, — сказаў, — на гэтым дзякуй, а на абрус нясуць бліны і к ім мачанку верашчаку з наборам рэбрачак свіных». Хвіліну выстагнаў ты моўчкі, дзе месца ўзяць, патоўпіць дзе, і неўпрыкметна два-тры вочкі паслабіў пас на жываце. Ужо не здыхацца, падпёрла, не нашай крушня камянёў, а перад носам ставіць цёрла гарачых тлустых калдуноў. Калдун, духмяны, самавіты, у масле ўсмяглы, а паўзверх смятанкай свежую паліты. Ну што, ізноў глядзіш, як звер? І адчуваеш, адчуваеш, няхай хоць згэтуль у труну, а не зганьбуеш, не стрываеш, дасі прытул і калдуну, дасі і добра зробіш, браце, і не ўпікай дарма сябе. Ты за ядой, як і на працы, на маладзьбе ці на касьбе. Калі на свеце нехта дзесьці умее добра працаваць, то ўмее ён і смачна з'есці і, адпаведна, згатаваць. Таму дастойна, без эфекту прымай падзяку, пахвалу і беларускаму палетку, і беларускаму сталу. І цмокні ў ручку гаспадыні, каб сонцам пырснула яна, і ўскінь яшчэ, а то астыне, ускінь на сэрца калдуна.